Іспыты, якія праводзяцца для вадзіцяў хуткай медыцынскай дапамогі, як можна пабачыць даволі складаныя. Умовы прибліжны да экстрэмальных. І гэта не дзіўна, таму, што якраз ад чалавека, які знаходзіцца за штурвалам гэтай машыны, даволі часта залежыць уласнае жыццё история конкурсу на народился у 2006 годе Тады он был проведенный упершыню а зараз подобное мерапприемство на гомешшине становится доброй традицией сёлета водители худкой медицинской допамоги спаборничваюсь поміж собой уже в третий раз инициатором же выступил областный профсоюз супрацоўников аховы здоровья Кон направлен на то чтобы показать водителю что он должен себя представлять и повысить его профессиональный уровень спаборніцы прадугледжвалі некалькі экзаменаў Гэта здаша правілаў дарожнага руху замена пробітага кола на аўтамабілі фігурное ваджэння і таксама хуткая дапамога поцярпелым ад дарожна-транспартных здарэнняў для некаторых як высветлілася испыты оказаліся цяжкімі і не кожны праходзіў іх услові у нас очень ж жесткія по смотру конкурсу по всем упражнениям і стараемся все-такиказа что что водитель, До работать з медцынскімі работнікамі в адной схеме. Пасля заканчэнняў спаборніцтваў будуць подведзены вынікі. Перш за ўсё гэта прафесійны ўзровень вадзіцеляў хуткай дапамогі і ўмен працаваць у экстрэмальных умовах, Ну а лепшыя атрымаюць ганаровыя граматы і прызы. Таксама пераможцаў будуць выбіраць у дзвюх намінацыях: фігурнае ваджэнне і аказанне медыцынскай дапамогі. Дмітрий Кта у Валерій Гпанько, тэлеррадёоккампанія Ггомель.